Даўным-даўно кароль польскі і вялікі князь літоўскі Ягайла прывёз сваю маладую жонку, каралеву Ядвігу, ў родныя мясціны. Раніцай сваячка князя прынесла ў пакой каралевы сняданак, поліўку, прыпраўленую яечнымі жаўткамі ды карэнямі. А да поліўкі печыва ды сухарыкі. Глядзіць Ядвіга на залаты кубак на срэбным падносе, а як есці не ведае. Гаспадыня зразумела збянтэжанасць госці. Узяла ў руку кубак, нахіліла яго да сябе, абмакнула ў поліўку печыва і пачала снедаць. Але як толькі Ядвіга стала есці, адразу забылася на ўсе нязручнасці. Іншы варыянт гэтай поліўкі елі мяшчане ды дробная шляхта, і звалася яна граматка. Рабілі яе наступным чынам. Кіпяцілі піва. Дадавалі цукар, узбітыя жаўткі, тварог, смятану. Следам ішлі розныя спецыі – імбір, кмен, карыца. Падавалі суп з грэнкамі. На працягу многіх стагоддзяў граматка была першай у спісе галоўных страў, якія падаваліся да шляхецкіх сталоў.